Эпапея будаўніцтва на вуліцы Піянерскай у Гомелі пачалася некалькі гадоў таму. Тады на месцы тройкі старых дамоў з'явілася новая шматпавярхоўка, пасля чаго пачалі абмяркоўваць знос і будаўніцтва яшчэ аднаго дома. Большасць выказалася за, пасля чаго ў мінулым годзе сустрэліся з насельніцтвам і заверылі, у 2025 пачнецца ўзвядзенне новага дома. Год пачаўся, але гулу будаўнікоў так і не чуваць, а таму людзі ў непаразуменні прыйшлі да Івана Крупко. Тым не менш, адказ у спецыялістаў адназначны. По улице Пионерской продолжит застройка многоквартирной жилой застройки. Это будет, скажем, последняя реализация этого плана. Подлежит сносу 3 частных домовладения, на месте которого построен многоэтажный жилой дом, 40 квартир, одноподъездный, 10-этажный жилой дом. А жыхарка Новобелецкага района паскардзілася губернатару, што не ўвесь грамадскі транспарт пад'язджае да бардзюра. Жанчына-інвалід другой групы, а таму не заўсёды атрымліваецца ўвайсці ў аўтобус або тралейбус. Што будзе рабіцца для камфорта гараджан і вынікі дыялогу ўлады і насельніцтва ў нашых наступных выпусках навінаў.